Для дзяцей гэта яскравая падзея і першае выступленне ў вялікай залі. Юны гімнаст адначасова і спаборніцтва, і конкурс. Узнагарода быць залічаным у спартыўную секцыю. Каб атрымалася, трэба стаць лепшым за сапернікаў. Усе яны выхаванцы дзіцячых садкоў Ленінскага району Магілёва. Падчас папярэдняга адбору ў дашкольных установах для ўдзелу ў турніры «Юны гімнаст» выбралі 200 самых спрытных і дужых. Мне понравился бег, но я немножко боялся, когда пришел сюда, но потом мне стало весело. Прыгали, бегали, отжимались, на перекладине висели. А не страшно на перекладине? Не страшно. У меня получилось бежать и... А на ноге? И только на голове. Гэта і спаборніцтва новы падыход у пошуках таленавітых дзяцей. У Беларусі стала папулярнай праграма не набору дзяцей у спартыўнай секцыі, а адбору. Такім чынам у спецыялізаваныя групы трапляюць не толькі па жаданню, але і па здольнасцях. Я уверен, что пройдет немного времени, и эти дети дадут о себе знать. Может быть, это в будущем будут чемпионы Европы, мира, а может быть, и Олимпийских игр. Лепшых на гэтым турніры-конкурсе адабралі ў спецыялізаванай секцыі. Удзел у спартыўным свяце стаў для дзяцей своеасаблівым пропускам у склад юнацкай каманды Магілёва па спартыўнай гімнастыцы, а далей і да спаборніцтваў. Андрэй Шуляк, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.